Похваленый Иисус Христос. Давайте помолимся перед нашей сустречей у имя Отца и Сына и Духа Святого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але избав нас от злого. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Сядайте. Мы працягваем разважаць над 10 заповедями у нашей падрыхтоўцы да сакраменту конфирмации. Говорили мы у минулый раз про первую заповедь: «Не май іншых богов апроч мяне», што грахом супраць гэтай заповеди будзе, калі сказаць агульна, любая ситуация, калі мы ставим штосьці на першае место апрача Бога. Гэта можа быць і адмаўленне існавання Бога, і жыццё так, як быццам бы Бога не было. Гэта можа быць таксама нежаданне паглыбляць сваё духоўнае жыццё. Нідзе, можа быць, ёсць нейкая вышэйшая сіла, а што за яна? Не хачу я даведвацца. Так думае такі чалавек. Вера ў гараскопы, у нейкую магію, у варажбу і гэтак далей. Другая заповедь: не ўжывай імя Пана Бога надарэмна. Тут трэба сказаць, калі мы кажам пра заповедзі, што адна і пра Бога, нашы адносіны з Богам, адна сітуацыя, калі хтосьці, які-небудзь абарыген у Афрыцы жыве, і ніхто яму пра Бога не расказаў, а іншая сітуацыя, калі жывем, напрыклад, у нашай краіне, у нас ёсць добрая магчымасць даведацца пра Бога ад бацькоў, напрыклад, ці калі не ад бацькоў, то па тэлебачанні пачуць, ад сяброў. І тут ужо будзе наша віна, калі мы не пойдзем за гэтым голасам. Але вось гэты абарыген у Афрыцы, яму ніхто пра Бога яшчэ не расказаў. Многа яшчэ на зямлі такіх месцаў, дзе не абвяшчалася Евангелие. То ён будзе судзіцца па судом свайго ўласнага сумлення. Калі паступаў згодна са сваім сумленнем, якое часцей за ўсё правільна падказвае, што такое добро, што зло, то можа трапіць на неба. Вось. Але мы гаворым пра не такія экстравагантныя сітуацыі, а пра нас саміх. І ў нас ёсць магчымасць даведацца пра Бога. Можа быць, у нашых бацькоў, дзядоў, якія жылі у Савецкім Саюзе, сапраўды, таксама яны жылі хоць у краіне, дзе былі хрысціянскія карані, але пра Хрыста ім толкам ніхто не расказаў, альбо расказаў у скажоным выглядзе, дзе касцёл, царква гэта быў ідэалагічны вораг, і таму яны не пайшлі за гэтым голасам. І Бог неяк па-іншаму, напэўна, будзе іх судзіць, чым мы, якія маем усе магчымасці, каб даведацца пра Бога і пра яго касцёл, быць яго часткай. Ну, але вы сёння тут, і гэта знак, што, напэўна, не пад прымусам, а з добрай волі хаціце больш духоўна развівацца, тым больш, што прымеце сакрамент, які вас будзе духоўна ўмацоўваць, дасць вам асаблівыя дары Духа Святога. Не ўжывай імя Пана Божа надарэмна. Гэта, я думаю, тут усё зразумела. Я памятаю, яшчэ быў дзіцём, і нам так тлумачылі, што нельга імя Божае ўжываць, не ўкладаючы ў яго сэнс, што гэта Божае імя, ўжываць яго без пашаны, напрыклад. Некаторыя ж кажуць для сувязі слоў, там, «О Господі», «О Боже». Яны не думаюць тады пра Бога, а проста гэта
гэта нават нейкае слово паразіт для іх становіцца. Вось. І так нельга паступаць не таму, што, можа быць, там Бог глядзіць з неба і зараз там хацеў бы там дубінкай час ад часу этого чалавека ударыць, а таму, што мы, калі любім Бога, то маем пашану і да яго імені таксама. І гэтая пагарда да Божага імені можа прыводзіць таксама да таго, што мы аддалімся ад Бога. І з гэтым звязана пашана да ўсяго, да ўсіх імён, і да імён Маці Божай, і да імён святых, і да імён таксама людзей, людскіх імён. Не даваць людзям, можа быць, мянушкі, такія грэблівыя, прыніжальныя мянушкі. Ну, это можа часцей больш адносіцца да дзяцей ці да падлеткаў, але і ў дарослым жыцці, можа быць, хтосьці дасць іншаму чалавеку такую мянушку, што ва ўсіх іншых і ім самім, хто так робіць, хто так гэтае слово ўжывае, ва ўсіх іншых будзе правакаваць грэблівае стаўленне да гэтага чалавека. Святасць Божага імені, яна распаўсюджваецца на ўсё, што звязана з імёнамі іншых асоб. Учора быў не абавязковы, але быў успамін імя Христовага, найсвяцейшага імя Jesús. Гэты ўспамін узнік паступова, спачатку ў францішканскім ордэне ў сярэднявеччы, і потым, я ўжо не памятаю дату, але адзін з папаў распаўсюдзіў гэтае свята Христовага імя на ўвесь касцёл. І так узнікла гэта прывітанне, якім мы карыстаемся. Хвала Езусу Христу, альбо пахвалёны Езус Христус. Гэта хрысціянскае прывітанне. На жаль, у некаторых заходніх краінах сярод хрысціянаў знікла традыцыя гэтага прывітання, але у нас добра, што захоўваецца эта традыцыя. І, напэўна, вашыя бацькі гэтым карысталіся. Так і гаварылі, што даў пахвалёнку, значыць, сказаў пахвалёны Езус Христус. Ці заходзілі ў дом, казалі пахвалёны ў хату. Вось это было звязана з гэтым хрысціянскім прывітаннем, што выхоўвала такую пашану да Божага імені. І з гэтым успамінам звязаны таксама у францішканскім ордэне узнікла абрэвіатура, і вы часамі яе бачылі лацінскімі літарамі І, Х, ну як Н руская, і С, як змейка. Езус Христус Збавитель, это латинская аббревиатура. Езус Христус Сальватор. И Папа Римский попросил до этой аббревиатуры додать крыж, и вот крыж, и это ИХС. Мы час от часу, тут может и не... Вон, наверное, на табернакулюме. ИХС и крыжик. И часто у костёля можно его убачить. Это пашана до Христового имя. Вот Христос Збавитель. Часто можно вот эту аббревиатуру будзе многіх касцёлах убачыць, і хто не ведаў, будзеце ведаць, што яна азначае, што Езус Христус – это наш збаўца. Я памятаю, адзін святар расказваў, што ў катэдру мінскую ён вёў заняткі для дзяцей, падрыхтоўку да першай камуніі, і так рэгулярна, напэўна, всех, хто так рыхтуе дзяцей да камуніі, час ад часу просіць іх расказаць. Раскажыце запаведзі, хто помніць, раскажыце Ойче наш, Святая Марыя, там дзеці як вершыкі любіць это расказваць. І адно дзіця расказваў 10 Божых запаведзяў. Яго так пераблытвалася, што там надарэмна, не пажадай імя Божага надарэмна. Ён это сказаў, потым ідзе далей па запаведзях, потым кажа: не пажадай чужой жонкі надарэмна. Ну, такі смешны такі момант з гэтым, мне успомнілася, звязаны з гэтым пералікам гэтых запаведзей. Вось, таму Божае імя, да Божае імя ставімся з пашанай, у жарты не ўстаўляем Бога, дзе мы як бы смяёмся з Бога, бо это можа здавацца, што это нічого такого страшного, але это правакуе грэблівае стаўленне
да Бога. Вось. Праваслаўныя нашы браты гэтую запаведь часамі фармулируюць так: не ўжывай імя Божие всуе. Суе гэта марнасць. Это не спрэчка, не пра спрэчку гаворка, а вось у штодзённасці, у такім плане, як я казаў, для сувязі слоў. Суета. Вот, в суете не употребляю это имя. Вось. Можете так сабе это спробаваць растлумачыць. Трэцяя запаведь, якую мы кажам ось з гэтых 10 запаведзей, якая непасрэдна звязана з Богом, гэта памятай дзень святы святкаваць. Мы ўжо пра гэта гаварылі, калі казалі пра 5 касцёльных наказаў, дзе сказана, што у прадпісанай урачыстасці удзельнічаць у нядзельнай святой імшы і не выконваць неабавязковай працы. Гэта чыста касцёльнае прадпісанне, яны датычаць людзей, якім ужо ёсць як мінімум 7 гадоў. Не патрабуецца ад немаўляці, ад 5-6гадовага дзіцяці гэты абавязак быць на імшы ў нядзелю і абавязковыя святы. Але бацькі ўжо пакліканы браць з сабой дзяцей, старацца, калі дзіця нармальна перажыве, на свой узровень дзіцячы літургію, браць з сабой у касцёл, каб паступова прывучаць дзяцей. Можа быць, дзіця мала што запомніць там у 5-6 год і з заняткаў нават рэлігіі, з гэтай імшы, але у дзіцяці будзе ўжо прывычка, што ў касцёле адбываецца ў нядзелю і прадпісаныя святы штосьці важнае, што імша это штосьці важнае. Мы прыгажэй апранаемся, мы прысвячаем этому час, мы свае планы дастасоўваем да таго, каб быць на святой імшы. Але для дзіцяці да 7 гадоў яшчэ няма абавязку, але бацькі маюць клапаціцца, каб паступова уводзіць дзіця ў гэтую традыцыю, быць на імшы ў нядзелю і прадпісаныя святы. Нядзеля это зразумела, прадпісаныя святы, я думаю, вы ведаеце самі, якія. Слова часамі ў літургіі гучыць урачыстасць. Не кожная урачыстасць это прадпісанае свята, але пераважна, калі урачыстасць, то это свята абавязковае. І касцёльнае прадпісанне это мінімум. Ніхто ж не гаворыць, што толькі тады быць на імшы. Як мінімум толькі тады быць на імшы. Калі не было важнай прычыны і мы не былі на імшы, то гэта цяжкі грэх. Але урачыстасці святары звычайна на аб'явах гавораць. Вось на аб'явах, хто будзе сёння і заўтра ў касцёле, пачуе, што, напрыклад, у панядзелак 6 студзеня свята аб'яўлення Пана, народная назва «Тры каралі», і там абавязкова быць на святой імшы. Вось. Нагадаю, што можна выканаць абавязак быць на святой імшы, прыйшоўшы вечарам папярэдняга дня на імшу. Напрыклад, хто сёння вечарам будзе на імшы, ён ужо можа не ісці ў нядзелю на імшу. Разумееце? А хто ў нядзелю вечарам прыйдзе на імшу, можа ўжо не ісці ў панядзелак. Мы гаворым пра вось эту сітуацыю, што ў панядзелак у нас аб'яўленне Пана. Вось, вечарам папярэдняга дня. Звычайна касцёл і выбірае фармат імшы ўжо з нядзелі і з урачыстасці. Вось у суботу вечарам у столбцах імшы ўжо нядзельныя. Але нават калі б фармуляр імшы не быў бы нядзельны, ўсё адно гэтую запаведь быць на нядзельнай імшы, на імшы ў нядзелю і святы можна выканаць, прыйшоўшы вечарам папярэдняга дня. У нас гэта традыцыя яшчэ, гэта традыцыя старажытная і заўсёды яна была. Але у нас, в нашай краіне, яна можа быць яшчэ для некаторых успрымаецца як новая, як нейкая навінка. Я вам расказваў, хто быў, што вот я быў месяц у Бірмінгеме у Англіі, і там у парафіі святар заўсёды аб'яўляў так: у нашым касцёле 2 нядзельныя імшы.
у суботу у 18 гадзін і ў нядзелю ў 10. І палова з тых, хто хадзіў на імшу, хадзіла прыкладна палова ў суботу вечарам, а другая палова так у нядзелю раніцы. Для іх это не было дылемай. Можа, вся нядзеля была свабодная, можна прыйсці ў суботу вечарам. Асабліва это добра, калі мы кудысьці паехаць хочам, ці госці да нас прыйдуць. Вось это запланаваць. У вялікіх гарадах, так як у Мінску, то там і выбар ёсць этой імшы. Калі вы не ведаеце, я вам падкажу сайты, дзе шукаць расклад імшы. Там не толькі для Мінска, па-моему, уже для ўсіх гарадоў цяпер. Імша Бай, ён так і называецца. Напісаць лацінскімі літарамі імша Бай, то там у інтэрнэце мы ўбачым для Мінска і для большасці гарадоў, некаторых вёсак Беларусі, расклад імшы калі, там заўтра ці паслязаўтра ці сёння, дзе імша, у колькі яна пачынаецца, на якой яной мове. Это самі людзі, маладыя айцішнікі, зрабілі, каб кожны мог ведаць, дзе адбываецца імша. Калі ж у нас няма магчымасці быць на імшы, то варта прысвяціць малітве столькі часу ў нядзелю ці абавязковую урачыстасць, колькі працягваецца імша, то есть прыкладна гадзіну. Адно, што можна трансляцыю паглядзець ці паслухаць. Вось у 8:15 па радыё ёсць, па радыё беларускі канал, першы канал беларускага радыё. На 8:15 кожную нядзелю ёсць імша. 45 хвілін працягваецца. Вось, як бы кагосьці застала ў дарозе, то можна ўключыць эту трансляцыю. Можна праз інтэрнэт, калі не можа быць у касцёле, праз інтэрнэт, са Стоўбцаў, з Мінска, з катедры, з Гродна, з катедры, мільён варыянтаў на свеце. Радыё Марыя ж таксама трансліруе імшы. А калі такой магчымасці няма, то прачытаць Божае Слово на сёння пастарацца, адкрыць на сайце Католік Бай адкрываем, там можна клікнуць і выскачыць Божае Слово, якое цяпер, на сённяшні дзень. Тым больш вы карыстаецеся тэлефонамі і мабільныя дадаткі, прилажэнне па-руску, мабільны дадатак такі цікавы, важны, малітоўнік ён называецца. Скачаеце сабе мабільны дадатак малітоўнік, і там у вас будзе закладка чытання на сёння. Вы націснеце, будзе чытанне, якое сёння ў касцёле чытаецца. Будуць малітвы асноўныя, так як Отче наш, літаніі розныя, малітвы ранішнія, вечаровыя, літургія гадзінаў, так званай брывіяры на сёння. Бачыце, калі захацець, то многа ёсць магчымасцяў. І ў нядзелю і святы, гэта дзень панскі, нядзеля, святы таксама, дзень асаблівы. Мы іх прысвячаем Божай хвале і таму, каб пабыць са сваімі блізкімі, з членамі нашай сям'і ў першую чаргу. Дзеля гэтага яны вызваляюцца, скажем так, ад працы, наколькі это магчыма, канешне, каб пабыць з сям'ёй дзеля Божай хвалы. Імша, зразумела, служыць Божай хвале, але дома добра, калі ёсць традыцыя, можа сабрацца за сталом. Такого цяпер ўсё радзей бывае, кожны неяк больш заняты сабой, але сёння я быў па калядзе ў Мінску, і там вось сям'я адна, яны так дружна жывуць, што хтосьці ў Мінску, хтосьці ў прыгарадзе Мінска. Это было 5 адрасоў розных. Яны кажуць, што нас так навучылі бацькі, і мы кажам усім, хто з нашых блізкай радні, што на Пасху, на Вялікдзень і на Божае нараджэнне вечарам, на вігілію, дзверы дома адкрытыя. Хто хоча, можа прыйсці. Паказвалі мне відэо, як сям'я вялікая, у кожнай там па многа дзяцей, што яны там 20-30 чалавек сабіраюцца на вігілію. Добра, калі і мы умеем праявіць такую сямейнасць ва ўсім гэтым. І ў нядзелю хоць нейкі час, канешне, кожнае, дзеці сваім занятыя, дарослыя сваім, але хоць нейкі час, каб пабыць разам, можа быць, за гэтым супольным пасілкам. Не выконваць працу, якую можна перанесці на іншы дзень у гэтыя дні. Зразумела, бывае, што абавязковая урачыстасць пападзе на
на працоўны дзень у дзяржаве. Мы жывём у дзяржаве, дзе католікі меншасць, таму не ўсе касцёльныя ўрачыстасці гэта выхадныя. Ну вот 6 студзеня так супала в гэтым годзе, што это выходны. Але, напрыклад, 15 жніўня у небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі можа папасці на будні дзень, это будзе працоўны дзень, на працу мы не можам не пайсці. Ну, можа быць, у кагосьці атрымаецца як-небудзь замяніцца, але ў большасці мы не маем магчымасці не пайсці на працу. Так, каб это не было для нас потым праблемай, негатыўных наступстваў не мела. То вечарам ці раніцай прысвяціць час, каб быць на імшы, і, можа быць, увечары тады прысвяціць час на адпачынак. Вось, тым больш ёсць такія працы, якія пры выбары працы старацца выбіраць такую, дзе б, напрыклад, у нядзелю не трэба было працаваць. Але ёсць такія прафесіі і роды дзейнасці, дзе немагчыма не працаваць і ў нядзелю таксама. Лекары працуюць у нядзелю, доктар хуткай дапамогі ж не можа сказаць, там, я ў нядзелю не буду працаваць. Бо захварэць могуць людзі ў кожны дзень, і гэтага не будзе ніякім парахом. Наадварот, это як бы асаблівыя прафесіі, якія маюць цешыцца асаблівай пашанай. Міністэрства надзвычайных сітуацый, тыя, хто змагаюцца з пажарамі, напрыклад, яны павінна быць некая група людзей, якая дзяжурыць у нядзелю і святочныя дні. Тых, хто заняты ў транспарце, машыніст, праваднік, вадзіцель аўтобуса, заправкі ж адкрытыя пастаянна, бо ездзяць грузы. Это, ўжо гэтага мы не абмінём. Яны павінны працаваць у розныя дні, у святочныя таксама. Але больш это датычыць, можа, нашых абавязкаў хатніх, пастарацца іх не рабіць у нядзелю ці святы, перанесці, ці раней зрабіць, ці пазней так вот запланаваць, каб гэта можна было рэалізаваць. Я думаю, што вы самі разумееце, да чаго я вяду. Старацца нават у краму хадзіць, не хадзіць у нядзелю і абавязковыя святы. Па-рознаму это атрымліваецца, але калі можна, то пастарацца ўсё-такі в іншы дзень это зарабіць закупы, калі ёсць такая магчымасць. Вось. Я тут доўга не буду спыняцца, таму што мы ўжо гаварылі пра гэта. 4-я запаведь «Шануй бацьку і маці сваю». Это мы ўжо пераходзім на тую другую. Мы казалі, што часта ў мастацтве прадстаўляюць 10 Божых запаведзяў як дзве табліцы, тым больш, што ў старым запавеце так і гаворыцца, што Бог даў каменныя таблічкі на гары Сінай Маісею, а ён даў іх выбранаму народу, дзе былі запісаныя 10 запаведзяў. І часта у мастацтве прадстаўляюць адна таблічка, там напісана 1, 2, 3, а другая 4 і да 10 запаведзей. Як бы, што першыя 3 непасрэдна датычаць адносін з Богам, а другія 7 адносін з бліжнімі. І вось пераходзім мы больш да адносін з бліжнімі. «Шануй бацьку свайго і маці сваю». Гэтая запаведь гаворыць нам пра тое, што мае быць, зразумела, пашана да бацькоў. І наадварот, з гэтай запаведзі вынікае таксама, што бацькі маюць клапаціцца пра дзяцей. Яна рэгулюе і нашыя сямейныя адносіны, клопат пра старэйшае пакаленне, бабуль, дзядуль і гэтак далей. Вы самі, напэўна, разумееце, у чым запаведь заключаецца, у тым, што пакуль мы зусім маленькія, немаўля, пакуль чалавек, то цалкам патрабуе апекі бацькоў. І не толькі маці, але і бацька павінен у гэта уключацца. Таксама дзіця падрастае, ўжо можа аналізаваць сітуацыю. Прыкладна 7 год такі момант, калі у дзіцяці ўжо узнікае абстрактнае мысленне, чым мы адрозніваемся ад жывёл. Жывёлы так не ўмеюць мысліць і думаць. Не змагло б жывёла, напрыклад, адрозніць зло ад добра маральнага. І
дзеці маюць падпарадкоўвацца сваім бацькам, хіба што бацькі б штосьці кепскага, чамусьці кепскаму вучылі сваіх дзяцей. Падпарадкоўвацца, потым, калі вырастаем, можам заўважыць, што, можа, бацькі робяць нейкія памылкі, але і не рабіць, не паўтараць гэтых памылак, але праяўляць да іх пашану і на словах, і сваімі ўчынкамі, не перакрэсліваць. Бываюць, на жаль, сітуацыі, што, можа быць, і кепскі прыклад у сям'і дзеці бачаць, там бацька злоўжывае алкаголем. Это, на жаль, часта распаўсюджана. Каля прыкладна кожны пяты, напэўна, ў нашым грамадстве мае такую праблему. І нават калі ёсць нейкія раны дзіцячыя з-за гэтых паводзін бацькоў, усё адно потым не перакрэсліць бацькоў хаця б нейкі мінімум годнага жыцця ім забяспечыць. Забяспечыць годную старасць, каб яны не мелі такой мінімальны хаця б узровень для жыцця, каб яны не мелі у чымсьці звычайным, не мелі патрэбу. Не толькі дзяржава клапоціцца, там выплачваючы пенсію, напрыклад, але гэта кладзецца таксама на плечы дзяцей. Часта это, тут у Мікалаеўшчыне дом састарэлых ёсць, і там якія там людзі, якіх часта дзеці пакінулі, яны ёсць, недзе ходзяць па этой зямлі, але пакінулі сваіх бацькоў без апекі, хоць маглі бы імі апекавацца. Бывае такія хваробы, дзе нельга такі стан, што не арганізаваць такі клопат медычны асаблівы, і ўжо патрэбна дапамога знешняя, але часта гэта проста нейкая лянота ці эгаізм. З пункту гледжання гэтых дзяцей. І бацькі павінны дзецям даваць добры прыклад, клапаціцца не толькі пра іх, каб яны мелі у што апрануцца, што з'есці, але пра іх духоўнае выхаванне. Тут розныя бываюць злоўжыванні, напрыклад, бываюць, што бацькі за сваіх дзяцей выбіраюць прафесію, а это тое, што дзецям, можа быць, не ляжыць да сэрца, і потым гэтыя дзеці мучаюцца, бо за іх зрабілі выбар іх жыццёвай дарогі. Адна справа мудра падказаць розныя варыянты, каб чалавек выбраў, а іншая справа ўсё за яго вырашаць. Бывае, што бацькі не могуць адпусціць сваіх дарослых ужо дзяцей. Прыходзіць час, калі птушка вылятае з гнязда, это дзіця трэба адпусціць, даць яму нейкую аўтаномію, даць жыць сваім жыццём. Бывае, што бацькі ўмешваюцца ў сямейнае жыццё сваіх дзяцей празмерна. Таму, напэўна, это анекдоты там ёсць пастаянна пра цешчу, якая, можа быць, празмерна ўмешваецца ў жыццё сваіх дзяцей. Таксама адна справа мудра падказаць словам, нават полунамёкам, а іншая справа ўсё вырашаць, і можна нават прывесці да таго, што сям'я будзе знішчана, будзе разбіта. Таму такая мудрасць павінна быць у бацькоў і у дзяцей у тым, каб гэтыя адносіны уладкоўваць належным чынам. Гэтая запаведь таксама пра пашану да бацькоў кажа пра тое, што мы маем клапаціцца таксама пра большыя нашыя супольнасці, не толькі пра сям'ю, але і пра наш горад, нашу краіну, дзяржаву. Маем клапаціцца пра тое, што мы належным чынам выплачваем падаткі, бо з гэтага дзяржава потым можа і тыя ж пенсіі выплачваць, і дарогі рамантаваць, будаваць, інфраструктуру. Мы добры хрысціяне таксама і добры грамадзянін, клапоціцца пра сваю дзяржаву, пра экалогію. Папа Францішак любіць цяпер нагадваць, не забруджваць тэрыторыю. Ёсць ж людзі, которые звязаныя з вытворчасцю, каб клапаціцца пра гэта. Як ужо ўзялі
хатнюю жывёлу, то не выкидываць яе на вуліцу, напрыклад, бо выкінуўшы на вуліцу, мы нават не думаем, што мы можам справакаваць. Можа, это сабака адзічае, і там яны збіваюцца ў зграі, потым гэтыя жывёлы і могуць натварыць шкодаў. Але нават бесчалавечныя адносіны так як з іменем, грэблівыя адносіны да імя чалавека можа правакаваць тое, што мы будзем грэбаваць самім чалавекам, самім Богам, калі будзем смяяцца з Бога, то і калі грэбаем жывёламі, да іх ставімся без такого клопату, хаця б мінімальнага, то это можа потым перарасці, што будзем так ставіцца і да людзей таксама. Свядомасць такая ў грамадстве расце, ёсць і ўжо і дзяржаўныя пакаранні за тое, што калі б хтосьці мучыў бы жывёл. Тут, канешне, бываюць такія перагібы ў другі бок, што часамі ўжо там пра жывёл людзі больш клапоцяцца, чым пра людзей. Гэта таксама злоўжыванне. Ужываць мяса, напрыклад, не з'яўляецца грахом, калі на ферме жывуць жывёлы сельскагаспадарчыя, іх потым пазбаўляюць жыцця, і мы спажываем гэта мяса, бо так запісана ў прыроду чалавека на дадзены момант, што мы спажываем і мясныя стравы. Калі камусьці хочацца, можа стаць там вегетарыянцам, а можа это разумець не як нейкую ідэалогію клопату пра жывёл, а як пост успрымаць, што ён не есть мясныя стравы. І ў нас ёсць гэты пост па пятніцах, напрыклад, калі мы і ў папярцовую сераду, калі мы не ядзім мясныя стравы. Такім святым першым, якой называюць першым эколагам нават, гэта быў святы Францішак. Ён так цікава рабіў, што заўсёды, калі засноўваў нейкі кляштар, манастыр, дзе жылі монахі, там заўсёды пры манастыры быў сад нейкі. Вы ведаеце, напэўна, бачылі такія манастыры, калі не ў Беларусі, ці дзе-небудзь у фільмах, можа быць, нават манастыр, заўсёды там ёсць нейкі сад, агарод. І от Францішак прасіў сваіх братоў пакідаць нейкую частку сада неапрацаванай, каб яна сама развівалася, дзікая прырода. Такая цікавая думка. Это 13 стагоддзе, это вельмі даўно, але ўжо ў яго была думка, што у многім трэба прыродзе даць самой развівацца, каб не парушаць прыродныя працэсы. Яшчэ Бог даў ім старт. Калі чалавек умешваецца, часта бывае бяда, калі, напрыклад, асушвалі балоты там на Палесе асабліва, і потым эта зямля станавілася неўраджайнай. І гэтак немного такіх прыкладаў ёсць. Вось, калі чалавек умешваецца ў прыроду і наносіць шкоду, урэшце рэшт потым наносіць таксама шкоду і самому сабе. Але папа Францішак, калі б тут стаяў, то напэўна бы сказаў бы, што нават тое, як мы арганізоўваем свае пакупкі, уплывае на экалогію. Калі мы купляем больш, чым нам трэба ежы, потым яе выкідваем, то, значыць, больш... І калі кожны так палічыць, калі кожны так зробіць, там мільёны людзей купляюць лішняе, потым это выкідваюць, колькі рэсурсаў траціцца на вось тое, што мы выкідваем на гэта. І у сельскай гаспадарцы колькі рэсурсаў было патрачана на гэта. І у многіх многа тут фактараў таксама. Нават такое адказнае спажывальніцтва, што я спажываю, умею планаваць, колькі я там з'ем, і гэтым карыстаюся, то гэта вельмі мудра і адказна. Можа, старэйшае пакаленне ў гэтым плане больш мудрае часамі, калі асабліва перажыло нейкую нястачу, дэфіцыт, то умее там і да хлеба з павагай ставіцца, а ўжо як гэтага дэфіцыту няма, можам купіць, што захочам, ці амаль што захочам, то тады няма вось гэтай пашаны да чалавечай працы і гэтак далей. З'яўляюцца гэтыя лішкі прадуктаў.
чаго варта пазбягаць. Вось, ну, 4-я запаць, я думаю, сёння мы закончым, гэтым дастаткова, пойдзем потым па іншых. Устанем, калі ласка, памолімся. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Давярае Маці Божай нас саміх, нашу падрыхтоўку да свята урачыстасці, калі мы прымем канфірмацыю. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер і у хвилину смерти нашей. У імя Отца і Сына і Духа Святого.